24 ліпня 2009 года город Менск у выніку навальніцы топіць найбуйнейшыя вуліцы горада. Больш за ўсіх пацярпеў раён Нямігі. Таксама часова зачыняюцца станцыі метро Парк Чэлюскінцаў і Ўсход. Годам пазней, 26 чэрвеня, тая ж Няміга зноўку сыходзіць пад воду. Ратаўнікі эвакуююць 53 асобы. Падобныя падзеі і далей адбываліся амаль кожнае лета, але ў меншых маштабах. У гэтым годзе, на момант запісу відэа, сталіца калапсавала праз дождж 3 разы. Відавочна, што сістэма ліўнёвай каналізацыі ўжо не адпавядае сучаснасці. Вы на канале «Фактар горада». Мяне клічуць Данііл, і ў наступныя 5 хвілін я распавяду, чаму так адбываецца і, галоўнае, што з гэтым усім рабіць. Пачынаем. Спачатку патлумачу, як выглядае і працуе адвод дажджавой вады з горада ў прыродныя вадаёмы. Ліўнёвая каналізацыя, на шчасце, адасоблена ад гаспадарчай. Любая дарога, плошча ці іншая паверхня, дзе вада не можа знайсці доступ да глебы, як правіла, праектуецца разам з ліўнёўкамі. У іх трапляе вада як з вуліц, так і з дахоў будынкаў. І добра, калі ёсць багата вадаёмаў, куды можна адвесці вадастокі. Але справа ідзе пра вялікі горад, таму даволі часта вада з іх пад зямлёю трапляе ў калектары. Гэта такія танэлі з шырынёй да некалькіх метраў, сапраўдныя падземныя рэкі, якія даволі дорага будаваць. Станам на зараз Менск абслугоўвае пад дзясятак калектараў, адзін з якіх праходзіць пад Нямігай. Пасля іх вада ачышчаецца і трапляе ў вадаёмы. Дык чаму ўсё гэта не працуе? Уявіце сабе на месцы тых, хто распрацоўвае магістральныя водаатводы. Каб стварыць устойлівую сістэму, трэба разрахаваць сярэднюю колькасць ападкаў зараз і на перспектыву, колькасць будынкаў, парковак і вуліц, якія будуць карыстацца калектарам, таксама зараз і на перспектыву генплана. Дадаць да таго забруднення канструкцыі, якое абавязкова адбудзецца. Для таго ж вы ведаеце, што падчас сучасных навальніц можа выпадаць не дзённая, а месячная норма ападкаў. Таму нават добра спраектаваная сістэма можа не вытрымаць такія перапады, а калі там закладзены памылковыя разрахункі, то рызык ператварыць раён на Венецыю расце шматразова. Таксама вялікая праблема ўтрымліваць усю гэтую сістэму. Збіваюцца ліўнёўкі. Калектары страчваюць прапускную здольнасць праз смецце і пясок. Праца па абслугоўванню падземных канструкцый не так відавочна ўсім, як іншая камунальная работа. Таму недобрасумленныя структуры, якія адказваюць за чыстку, часам не да канца выконваюць сваю працу. Тое стасуецца і будаўніцтва. Усе пабачаць новыя станцыі метро, паркі ці пешаходны мост. А багатакіламетровы падземны туннель за велічэзную суму коштаў мала хто заўважыць. Таму, калі кіраўніцтва горада страдае халуйствам перед вышэстаячымі ці папулізмам, як бывае на выбарчых пасадах, ліўнёвая сістэма задвігаецца на задні план. Пра яе ўспамінаюць толькі пасля надзвычайнай сітуацыі. Памятайце, як у Менску зрабілі 2 пешаходных вуліцы. Выглядала дорага, багата, але да першага дажджу. Тое быў наяўны прыклад комплексу ўсіх гэтых праблемаў. Тады як палегчыць нагрузку на каналізацыю, не будуючы новых калектараў? Трэба зменьваць падыходы. Ёсць такі тэрмін, як чутлівае да вады гарадское планаванне. Гэты падыход актыўна выкарыстоўваецца ў сучаснай архітэктуры. Калі коратка, то вуліцы, паркоўкі, грамадскія прасторы і нават дахі будынкаў робяць такім чынам, каб вада трапляла ў глебу, палепшае як экалогію, так і зменшвае нагрузку на гарадскія сістэмы. Напрыклад, на паркоўках і тратуарах класці пранікальную паверхню, а не заліваць усё асфальтам. Больш пра такі падыход вы можаце прачытаць у артыкуле Менскай урбаністычнай платформы, дзе падрабязна распісаны як памылкі ў стварэнні менскіх вуліц, так і правільнае рашэнне ў гэтай галіне. Спасылку пакіну ўнізу пад відэа. Калі цікавіцеся урбаністыкай, то там вы пабачыце багата карыснага. Як бачыце, шлях да адэкватнай працы ліўнёвай сістэмы такі: правільнае праектаванне, своечасовае абслугоўванне,
маштабавання інфраструктуры і стварэння прыродных сродкаў адводу вады. Усё гэта залежыць як ад адказнай улады, так і ад неабыякавасці гараджан. У гэты цяжкі час крытычна важна не губляць цікавасць да гарадскіх працэсаў. Мы маем ведаць, што патрабаваць у будучыні. Таму падпісвайцеся на гэты канал, а таксама на Менскую урбаністычную платформу, каб заставацца ў тэме. Заўсёды рады вашым доўгім каментарам. Да сустрэчы!